И всадники проносятся со свистом вертящихся пропеллерами сабель. Артысты Брэсцкай абласной філармоніі да свята вялікай перамогі рыхтаваліся загадзя. Хацелі здзівіць берасцейцаў тэатралізаванай музычнай праграмы пад адкрытым небам. Эпідэміялагічная сітуацыя ўнесла свае карэктывы, але не стала перашкодай для творчых людзей. Прафесіяналы сваёй справы паважаюць гледача, і глядач у сваю чаргу павінен гэта адчуваць. У якасці падарунка для знаўцаў мастацтва музыканты і выканаўцы рыхтуюць тэматычны рознажанравы відэаканцэрт. Мы скучаем без нашего зрителя, слушателя. Многие звонят нам и тоже скучают по концертному залу, по концертам вживую. И мы подумали, почему бы и нет, потому что как раз вот дата 9 мая для нас тоже она священна, для нас это день светлой памяти. Музычная класічная праграма пад назвай «Да апошняга дыхання». Гэта жыццесцвярджальныя творы ваенных гадоў, толькі прачытаныя ў сучаснай інтэрпрэтацыі калектывам камернага аркестра. Тэматычны канцэрт можна ўбачыць і пачуць на сайце Брэсцкай абласной філармоніі ўжо сёння ў 16 гадзін. Онлайн-концерты, да, это вот уже не первый опыт, потому что 6 числа мы вышли в эфир с концертной программой в поддержку медицинских работников. Это, в общем-то, вот первая проба пера была, все получилось, на мой взгляд. Великолепная вокалистка Людмила Карпук и концертмейстер Надежда Вашкевич отработали замечательную программу. Выкарыстанне інтэрнэт-прасторы для сувязі з гледачамі і слухачамі – выдатная магчымасць дарыць ім яскравыя эмоцыі натхнення, лічаць артысты абласной філармоніі. Філармонія онлайн – гэта новы праект, які збярэ гледачоў толькі перад экранамі манітораў. Работаем наперед, с верой, надеждой на то, что мы в ближайшее время увидимся. Но в связи с эпидемиологической обстановкой в стране, к сожалению, нам приходится пока что петь вот так вот. Но надеемся, что нас посмотрят, увидят. Наперадзе новыя музычныя сюрпрызы. Ужо заўтра берасцейцаў чакае тэматычны відэаканцэрт ад герояў былых часоў, ад інструментальнага ансамбля «Рапсодыя». Да Дня сям'і і Дня дзяцей тут таксама падрыхтуюць не менш яркія онлайн-выступленні. Софія Беражная, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».